Всем прывітанне, гэта Молаток, сумесны праект Еўрарадыё і сайта molamоla.by пра натхняльныя краўд-кампаніі і людзей, якія іх робяць. Сёння мы, як бы это сказаць, вырашылі зрабіць эфір актуальным. Краўд-кампанія, пра якую мы сёння будзем размаўляць, медыцынская, але таксама і вельмі тэхналагічная. Каманда SmartTech спецыялізуецца на праектах, звязаных з 3D-друкам. Яны ў свой час перамагалі ў конкурсе Social Weekend з праектам па выкарыстанні перапрацаваных пластикавых бутэлек для друку на 3D-прынтэрах, а сёння каманда прапанавала рашэнні для абароны дактароў, лёгкія і практычныя экраны, якія замяняюць акуляры і надзейна абараняюць тых, хто працуе з ахвярамі COVID-19 у Беларусі. З намі на сувязі зараз удзельнік каманды SmartTech Кірыл Марыкін. Прывітанне, Кірыл, давайте паглядзім на вас. Прывітанне ўсім. Кірыл, ну вось, як бы прыкладна так усё выглядае, але хочу запытацца, як бы чаму менавіта SmartTech вырашыў удзельнічаць, адкуль узялася такая ідэя з 3D-экранамі, 3D-шчытамі для дактароў? Ідэя ўвогуле возникла, гэта сусветная ідэя, гэта не мы самі прыдумалі, гэта ўжо сусветны опыт, гэта был кітайскі кейс такі, гішпанскі і італьянскі. Вось якраз яны першыя распрацавалі гэту ідэю, і мы просто вырашылі, паразмаўлялі са знаёмымі дактарамі, таксама з нашымі калегамі з 14-го сезону Social Weekend Байкардио, і мы вырашылі адаптаваць гэтую ідэю да нашых рэаліяў і вырашылі ўсё гэтым скарыстацца. То бок, як бы сказаць, падгледзелі замежны опыт, які... гэта быў паспяховы досвед там, у тых краінах? Ну так, калі гэтым карыстаюцца, то, напэўна, гэта таксама паспяховы вопыт. Ёсць шмат якіх... не один варыянт, а іх там прыкладна ўжо 10 ці 20 варыянтаў, і мы таксама эксперыментавалі і самі рабілі некаторыя варыянты, і зараз якраз ужо да нейкага кансэнсуса прыйшлі, і ўжо адзін варыянт мы пастаўляем у бальніцы Беларусі. Кірыл, ці магу вас папрасіць крыху нахіліць экран кампутара на сябе, да, каб мы бачылі крыху больш вашага твару? Во, выдатна. Слухайце, а наколькі проста адаптаваць было тыя тэхналогіі, якімі вы ўжо валодалі? Я так разумею, што каманда спецыялізуецца на 3D-друку, не першы год гэтым займаецца. Наколькі проста было адаптаваць тое, чым вы займаліся, тое, што у вас было, да друку гэтых вось празрыстых шчытоў? Бо раней тое, што мне сустракалася надрукаванае на 3D-прынтэры, яно было непразрыстае. Як бы всё гэта было нейкае сплошное. Мы робім самі вось гэтыя, як гэта казаць, умацаванні для галавы, вось дужкі, а самі лісты, іх можна выразаць з плексігласу, ці нават карыстацца, прадаюцца такія лісты фармата А4, там офісныя, там рознай плотнасці, там 250 пі падыходзіць, іх можна ўстаўляць якраз у такія дужкі. Усё ўжо сканструявана, прадумана за нас. Гэта якраз такі ідэя, што з тых рэчаў, якія ёсць у доступе, просто звычайным, і імі можна скарыстацца. То бок, у прынцыпе, можна набыць нейкі вось такі плексіглазавы ліст. Ён нават фармата А4. Так. І вось гэты аркуш А4 вставляецца вось у пазы, так. Слухайце, мне здаецца, это круто, а яшчэ гэта круто таму, што кожны, у каго есть 3D-прынтер, может, у прынцыпе, сканструяваць сабе больш-менш надзейную абарону. Наколькі, дарэчы, гэта абарона надзейная? Вы кансультаваліся з дактарамі з Байкардио. Наколькі я памятаю, там у камандзе ёсць як мінімум адзін кардыолаг-рэаніматолог, то бок даволі дасведчаны доктар. І яны зацвердзілі надзейнасць гэтай канструкцыі. Так, яны зацвердзілі. Гэта не дае там 100%, зразумела. Яна не герметычная, там, маска. Но яна дае больш шансаў, што вы, па першую чаргу, урачы, яны не заразяцца.
будзе меней контакт со скурай, з аэразолямі ўсімі, і звычайна як апранаюць, гэта там ось лепесток ці марлевая павязка на твар, акуляры, і паверх гэтага яшчэ вось якраз наш шчыток. То бок усё ж таки не замест акуляраў, а разам з акулярамі. Можна замест, но лепей, конечно, разам з акулярами, тады больш надзейна будзе. Ну ясно, двойная оборона это як бы больш надзейна, чым адзінарная. Ну я не ведаю, у прынцыпе, канешне, шмат за апошнія месяцы мы бачылі розных спосабаў, як людзі ахоўвалі сябе і з пакетамі на галавах і гэтак далее. Мне здаецца, што ваш прапанаваны вами спосаб, ён такі, самы эстэтычна, такі прыгожы, вось, прынамсі, больш-менш. Добра, у прынцыпе, ўсё зразумела. Цяпер давайте, як не ўсё, але шмат чаго. Давайте паглядзім на вашу крауд-кампанію. На Мола-Мола, дарэчы, вельмі шмат крауд-кампаній зараз прысвечаных дапамозе самага рознага кшталту на медыкаў, на іх самыя розныя патрэбы. І калі казаць пра кампаніі менавіта на індывідуальныя сродкі абароны, ваша адна з самых удалых. Я зараз пашэру экран, мне здаецца, што тут гэта можа лёгка атрымацца, але не бачу. Вось ён. Значыцца, глядзіце, з 10 тысяч, якія патрэбна сабраць для каманды SmartTech, 7395 рублёў ужо сабрана, і за сённяшні дзень, мне здаецца, 4 плацяжы. Калі я раніцай заходзіў, было 265, зараз 269. Але гэта не ўсё, што трэба, і абавязковае пытанне, якое я задаю ў гэтай праграме, на што пойдуць гэтыя 10 тысяч рублёў. Сума даволі вялікая, вось, і цікава, як яна дапаможа камандзе больш эфектыўна спраўляцца з пастаўленай задачай. Мы не сабралі пакуль 10 тысяч, мы сабралі толькі 7 зараз. Ідзе ўсё вельмі добра і вельмі хутка, я вельмі здзіўлены. Я думаў, што збярэм мы у лепшым варыянце рублей 500. Неяк так пайшло адразу. Амаль кожны дзень по 1000 рублёў збіралі. Зараз трошки меней, но ўсё ідзе ўсё роўна вельмі добра, тому што я думаю, што ўсё вельмі будзе ў горшым сітуацыі. Куды ўсё ідзе? У першую чаргу гэта пластыкі. Гэта не проста нейкая там, гэта спецыяльная такая бабіна прадаецца, якую мы ўставляем у 3D принтер, і ён ужо друкуе з гэтым пластыкам. Якраз такі вось абруч гэта, так? Так, абруч. Па-другое, гэта, канешне, электрычнасць. Мы, напэўна, за той месяц 100 рублёў заплацілі, там шчыток там з вялікай хуткасцю ён кружыцца, таму што прынтэры працуюць амаль 24/7. Вось калі хтосьці ёсць у нас на офісе, то яны працуюць увесь гэты час. І невялічкія расходнікі. Конечно, прынтэры ад такой працы псуюцца, і трэба іх некаторыя дэталі час ад часу заняць. І яшчэ расходнікі, гумоўкі, якія мы прыстасуем да задняй часткі. Каб не ціснула на галаву, так, уся гэтая канструкцыя. Не тое, каб не ціснула, каб трымалася, наадварот. Наадварот трымалася, і лісты гэта, якія мы ўставляем у самі шчыткі. То бок, у прынцыпе, асноўная частка выдаткаў гэта пластык для 3D прынтэраў. Ён дарагі зараз, так? Я зараз не скажу, гэта я не займаюся замовамі. Ён не танны. Нам даюць скідкі вялікія некаторыя прадпрыемствы, но зараз цэны растуць, кошты растуць, і галоўнае, што нават не кошты растуць, а тым, што усе производства стаяць проста, якія займаюцца гэтым. І амаль у нас у Беларусі няма гэтых, хто займаецца філаментамі. Мы замаўляем ці ў Расіі, там яшчэ ў них запасы засталіся, а ў Европе, там швах, там вельмі цяжка гэта замовіць і прывезці да нас. І гэта таксама звязана з гэтымі умовамі пандэміі?
Так, вось гэты крызіс. стаяць все працоўныя месцы і, канешне, вельмі страдае лагістыка, і таму гэта вельмі цяжка ўсё завесці да нас у Беларусі. Цікава, колькі часу трэба, каб надрукаваць вось адну такую, не маску, атрымліваецца дужку. Да. Дужку. Прыкладна ад 30 хвілін до гадзіны паўтара, дзесьці так вот будзе. Ну, там... Самае не вельмі хутка. Не так хутка, як працуе, я не ведаю, лазерны прынтер кожнага дома ці ў офісе. Так? Ну, гэта прыкладна... У нас 8 зараз прынтароў, наколькі я памятаю. Ну, зараз колькасць павялічваецца, но уже за нашы кошты. 8. І, ну, яны, конечно, розныя. Адзін можа друкаваць, напрыклад, толькі одну дужку, а ёсць прынтары, які там адразу можа друкаваць 5. Но у него там не вельмі добра з якасцю друка, таму прыходзіцца там палову катушкі можа там на брак сапсаваць. Самы дарагі прынтер і самая горш працуе. Ну, ёсць такая сітуацыя у нас. Ладно. Ну, у прынцыпе, гэтыя тэхнічныя дэталі, я думаю, што ўсё роўна вы як мага лепей ўсё гэта робіце, таму што іначай не мае сэнсу. Да? Вось, атрымліваецца, што за суткі вы можаце колькі прыкладна такіх дужак зрабіць зараз? Ад 50 до 100 прыкладна мы ўсё робім. На зараз, ну, гэта як і... Ну, мы надрукавалі, іх трэба яшчэ збіраць, і трэба яшчэ... Мы апрацоўваем іх у спецыяльныя мяхі, мы іх стэрылізуем, каб увогуле праблем не было, апрацоўваем ад усіх бракаў, каб яны нармалёва сидзелі, і мы яшчэ спецыяльныя такія гумоўкі дадаем, яны сапраўды, калі сур'ёзныя, гэта вось з пластикавых вокон, такія уцепліцелі ёсць, яны мягкія. Мы якраз самаклеючыся мы робім, каб яны на лоб можна было, каб не... Каб яны лепш трымаліся. Ну, і яны мягкія, і таму не так націраюць лоб. Слухайте, ну гэта ўсё класна, рэальна ваша каманда, я не думаў, што гэта так, да, я думаў, што ўсё гэта друкуецца ў нейкім гатовым выглядзе, але тыя, хто нас глядзяць, мне здаецца, робіцца нейкі цуд, просто я его слепіла из того, што было, як спяваецца ў гэтай песні, да, то бок узялі і адаптавалі тое, што можна знайсці ў крамах, тыя падручныя матэрыялы, якія былі, дзеля того, каб дапамагаць дактарам. Але ўсё ж таки, мне здаецца, што гэта нейкая кропля ў моры. Ну, калі казаць пра тое, якія патрэбы ёсць у беларускай сістэмы аховы здароўя. Каму колькі ўжо атрымалася перадаць гэтых шчытоў, але іх перавага, я так разумею, тым, што яны шматразовыя. То бок можна выкарыстоўваць адзін шчыт аднаму доктару там нейкую бясконцую колькасць часу. Ну так, гэта няма ніякіх абмежаванняў па часу, і мы, ну, яны так распрацаваны, што там некаторыя дэталі яны могуць змяняцца, і мы можам там дапрацоўваць, калі... Ну, мы работаем па замовах, мы працуем напрамкі не з ніякімі фондамі, мы адразу працуем з лекарамі. Калі нам падыходзіць заяўка, там прысылаюць, там трэба, напрыклад, у Салігорск 20, ці у Гародні зараз замова прыйшла, у дзіцячую бальніцу клінічную. Запыталіся, каб 20 мы даслалі шчыткоў. Мы дашлем гэтыя 20 шчыткоў, мы не прадаем іх, гэта ўсё бескаштоўна. Ну, яно аплочана ўжо беларусамі, якія праз молу-молу данацяць, так скажем. Для лекароў гэта ўсё мы, ні адной капейкі мы не бярэм, і, ну, набыць у нас нельга ўсё гэта. Ну, такое пытанне, вось што, скажем так, у мірны час рабілі гэтыя 3D-прынтары, што яны друкавалі да таго, як пачалася пандэмія, і вы вырашылі дапамагаць дактарам. Ну, то бок, я так разумею, што яны без працы не стаялі, і, магчыма, не стаялі без працы і зараз, але вы нейкім чынам перапрафілявалі працу ўсёй каманды дзеля таго, каб друкаваць гэтыя дужкі для дактароў. Ну, калі сур'ёзна, то з большасці часу гэтыя прынтары стаялі проста. Все ж таки стаялі. Такіх магутнасцей не было патрэбы. Зараз такі залатой век гэтай тэхналогіі, бо яна, напэўна, яна
зараждаецца ў нас у краіне, толькі пачынае, і ў свеце гэта такія там толькі 2 тэхналогіі, па якім працуюць гэтыя прынтэры, і яны з большасці яны забаўкі рабілі на самай справе. А зараз высветлілася, што мы можам у адзін момант проста вось па пальцах взяць і зрабіць дакладна вось з нічаго, ну, кашу з тапара, як у казцы. І сапраўды можам рабіць рэчы, якія сапраўды патрэбныя вось зараз. Магутныя вялікія прадпрыемствы, яны проста не могуць гэта зрабіць. У них формы, у них тэхпрацэсы, а мы можам у адзін момант змяняць 1000 канфігурацый, 1000 замоў. Ну, гібкасць вось зараз, напэўна, гэта такі будзе стручок у будучыні, там паглядзім, што будзе. Цікава, ці здагадваліся сябры журы Social Weekend, што гэты праект, у прынцыпе, які перамагаў з ідэяй перапрацоўкі пластыка, то бок у абсалютна іншай плоскасці, у экалагічнай, да, спатрэбіцца, ну, вось дзеля такой актыўнасці. Да? Я не ведаю, ці мог хто-небудзь гэта ўявіць сабе, што праект як бы шматфункцыянальны, а не толькі экалагічны. Ці вяліся такія размовы калі-небудзь? Мне падаецца, не. Ну, з большасці у нас і ідэя праекта было у тым, што мы не ведаем, што друкаваць, і мы вырашылі зрабіць вялікі прынтер, таму ідэя экалагічна-урбаністычна у нас была. Мы павінны былі комплекс зрабіць, які перапрацоўвае пластык у мэблю вулічную. Так, вот. І мэблю, і вулічную інфраструктуру для Менска і для беларускіх гарадоў. Вось якраз з перапрацованых бутэлек. Ці бутэлек, ці, ну, увогуле, любых пластыкаў. Спачатку ідэя, конечно, была з бутэлек PET. Ну, самая распаўсюджаная. Так. Ну, і, напэўна, такое, куды іх? Ну, такая тэма была просто цікавая. А што мы можам... Ну, мы рабілі всякие там, як гэта казаць, забаўкі для журы, показывали, як наша тэхналогія працуе. Мы нават зрабілі, у нас на офісе стаіць стул, які распрацаваны на 3D-прынтары. Ён, як гэта казаць, ну, выглядае як складанка, сапраўды. Ну, мы не маглі адным кавалкам зрабіць на прынтары, бо працоўныя магчымасці пакуль у нас нізкія. Вось калі пабудуем прынтер, калі нам грошы дадуць трошкі, то мы адразу будзем аднім куском гэта друкаваць. А зараз мы зрабілі з пазлаў, і пазлы гэтыя зрабілі ў стол, які зараз стаіць на офісе, і можна карыстацца. То бок падчас Social Weekend была, скажем так, зробленая, адпрацаваная тэхналогія перапрацоўкі пластыка, але вы, в прынцыпе, не ведалі, дзеля чаго канкрэтна вы будзеце гэты пластык ужываць і прынтары. І тут, як бы, выпадак вам падарыў гэтую магчымасць. Ну, скажем так, кому вайна, кому мать родная, ну, калі так, гэта, ну, так, трошки з чорным гуморам сказаць. Но сапраўды высветлілася, што вось такія каманды невялікія і зацікаўленыя, яны могуць заварочваць горы проста-напросто. Вось колькі мне стала цікава зараз, колькі ў камандзе SmartTech чалавек, і гэта людзі, якія шмат свайго часу, вы кажаце, калі ёсць нехта на офісе, то прынтары друкуюць, да? Увесь свой час яны надаюць гэтаму праекту, ці ўсё ж такі гэта таксама валанцёрства, таксама пасля працы, ці ў нейкі вольны час людзі прыязджаюць і гэтым займаюцца? Гэта, ну, ён не прыбытковы, там, скажем, праект. Гэта мы займаемся ў свой вольны час, і людзі у нас розныя. Прыкладна у нас, я, можа, памылюся, 10 чалавек. 10 чалавек і кот на офісе, які жыве. Кот не пужаецца, калі працуе 3D-прынтер? Не, ему ўсё роўна, яму ўвогуле. Можа і прыгаць па гэтых прынтарах, там, ну, мы его ганяем, конечно, но ён можа псаваць нам всю працу. Мы его, конечно, все грозимся, что мы его выгоним, но мы его не выгоним. Не трэба выганяць. Ён сам сыходзіць, ён прыходзіць, калі хоча, брудны весь, все гэта. І ўсе людзі, якія у нас працуюць у праекце, яны працуюць на звычайных працах, і нават некаторыя, напрыклад, гэта ніяк не звязана там з інжынерай ці з нейкімі. Я бармен увогуле. Ого. Таму
Ясна, чаму менавіта вам даручылі размаўляць з намі, таму што бармен гэта чалавек камунікабельны, прызвычаяўся з некім размаўляць. Я стаў барменам, тому што я камунікабель, не наадварот, а так. Окей. Добра, слухайце, што я зразумеў з гэтага эфіра? Ужо 20 хвілінаў мы размаўляем, і, здаецца, мае пытанні да Кірыла, да сябра каманды Smart-Tech скончыліся. Што я зразумеў? У Мінску ёсць каманда валанцёраў, якія сабраліся крыху раней, якім былі цікавыя 3D-прынтары, якія прадумалі цікавы праект, каб перапрацоўваць пластыкавыя бутэлькі, ужо выкарыстаныя ў матэрыял для гэтых 3D-прынтараў, а пасля пачалася вся гэта заваруха з пандэміяй і з каранавірусам, і высветлілася, што іх 3D-прынтары могуць быць выдатна скарыстаныя дзеля таго, каб на іх друкаваць ахоўныя экраны для беларускіх дактароў. Штука запатрабаваная, для дактароў бясплатная, людзі гэтыя валанцёры, і тут мне трэба сказаць, хочацца толькі папляскаць у далоні тым, хто свой вольны час траціць не на тое, каб прыйсці дадому ўвечары і паглядзець які-небудзь серыял, а на тое, каб прыйсці на офіс і запусціць 3D-прынтары, каб яны друкавалі гэтыя дужкі для экранаў. Важная штука. Спасылкі на гэтую крауд-кампанію можна лёгка знайсці на сайце Еўрарадыё, там, дзе вы глядзіце гэты эфір. У нашых соцсетках яны неўзабаве з'явяцца ў каментарах пад гэтым эфірам. І на сайце Мола-Мола зараз усё стала складана, шчыра скажу, давядзецца пашукаць, але я спадзяюся, што калі вам ідэя каманды Smart-Tech спадабалася, вы знойдзеце іх кампанію і ахвяруеце столькі, колькі не шкада. Апошняе пытанне. Калі ўсё ж такі 10 000 не будуць сабраныя, Кірыл, якія вашыя дзеянні? Гэта значыць, што вы менш ахоўных вось гэтых масак для дактароў зможаце зрабіць? Ну так, напэўна. Ну мы яшчэ і свае грошы ўкідваем. Спачатку перад кампаніяй мы ўкідвалі свае грошы ўсе. І мы проста пужаліся, што мы зараз зачынімся, бо ўжо сродкі амаль мы ўсе там ўжо уклалі. І размовы не вельмі добра былі. І калі кампанія пачалася, то мы такі, ого, нічога себе. У такі цяжкі час, і столькі чалавек нас проста падтрымліваюць і вельмі вялікімі грошамі, амаль па 1000 рублёў бывае, што данаціць людзі. Вельмі вялікія. Сябры, як я і думаў, колькі надрукуецца экранаў ахоўных для дактароў, залежыць ад кожнага з нас і ад таго, колькі грошай збярэ кампанія. Не ад дзяржавы, не ад суседа па лесвічнай пляцоўцы, а вось менавіта, напрыклад, ад мяне. І ад вас. На дадзены момант мы аддалі ўжо вось ранішнія лічбы. 638 экранаў мы аддалі ў розныя беларускія лякарні, так? Так, і мы, конечно, даводзім 100%, што давядзем лічбы да 1000, і, напэўна, болей зараз будзе. Гэта, конечно, все залежыць ад усіх нас, тому што нікому, акрамя нас, мы самі не патрэбны. І, напэўна, насамрэч, калі мы ахвяруем грошы на бяспеку медыкаў, мне здаецца, што мы дапамагаем самі сабе. Так. І ў гэтым таксама ёсць значэнне гэтай кампаніі. Пафасна неяк атрымалася, таму, думаю, трэба нам завяршаць. Ідзіце па ссылках, дапамагайце, калі ласка, абараняць нашых медыкаў. Гэта была праграма «Молаток» на Еўрарадыё. Удзельнік каманды Smart-Tech Кірыл Марыкін распавядаў пра цікавую крауд-кампанію на сайце Мола-Мола. Наступны «Молаток» праз тыдзень у аўторак. Слухайце Еўрарадыё. Я развітваюся, Кірыл, да пабачэння. Далучайцеся да нас у соседках і на платформе Мола-Мола. До сустрэчы. Дарэчы, так, не толькі ў Еўрарадыё ёсць соседкі, сябры. Павел Свердлов працаваў пры мікрафоне. Пачуемся.